Усё бліжэй і бліжэй Новы год. Свята адчуваецца паўсюдна. На гарадскіх плошчах усталяваны зялёныя пухнатыя ёлкі, вуліцы і вітрыны аздоблены рознакаляровымі агеньчыкамі. А ў Бярозе ўжо нават падвялі вынікі конкурсу на лепшае навагодняе афармленне. Конкурс па навагоднім афармленні праходзіць у Бярозаўскім раёне штогод. Такая сістэма дазваляе задзейнічаць у гэтай рабоце максімальную колькасць людзей, дае магчымасць праявіць больш ініцыятывы і раскрыць творчы патэнцыял, перакананы ў бярозаўскай адміністрацыі. А гэтых якасцяў у людзей, мяркуючы па афармленні горада, хапае. Да навагодняга афармлення ўсе ўдзельнікі падышлі крэатыўна. Адметна тое, што кожны з іх знайшоў свой спосаб стварыць святочны настрой. Асабліва вылучаецца на фоне іншых бярозаўскі сыраробны камбінат. Арыгінальныя фігуркі снегавіка, аленяў, шары са святлодыёднай падсветкай, маленькія дрэўцы, рознага віду гірлянды — ўсё гэта разам стварае непаўторную казачную атмасферу. Адрозніваецца арыгінальнасцю афармлення і прадпрыемства жыллёва-камунальнай гаспадаркі. А ўбранне будынку на цэнтральнай плошчы Бярозы, у якім размяшчаецца аддзел адукацыі, проста ўражвае. Не адна сотня метраў гірлянд пайшла на тое, каб упрыгожыць толькі калоны. Делали сразу покороче колонны, чтобы очень опасались вандалов. Конечно же, несколько лет работы мы поняли, что все это все равно народ бережет. И мы сделали их ниже уже со смелостью, что они у нас будут жить. И вандализм, конечно же, тут как бы как в сказке, он почему-то отсутствует. Добро побеждает зло. Падрыхтоўка да Новага года ў Бярозе пачынаецца яшчэ задоўга да яго наступлення. Загадзя прадумваюцца эскізы, адбіраюцца навінкі ў афармленні вуліц і будынкаў. У гэтым годзе, як ніколі раней, было затрачана больш сродкаў на тое, каб упрыгожыць горад і стварыць людзям святочны настрой. Што і казаць, горад змяніўся да непазнавальнасці, а жыхары і госці вельмі рады такому аздабленню на святы. Елка замечательная, красивая. И все так убрано. Мне очень нравится. Красиво. Очень нравится. Красиво. Так весело, весело. 5 лет здесь не была, вот первый Новый год за 5 лет в городе Береза. И мне так очень нравится, и здесь все так красочно. Даже неожиданно, что в таком маленьком городе так все сказочно. Предприятия города все приняли участие, как частные, так и как бы государственные предприятия, с открытой душой и с радостью, чтобы устроить действительно этот праздник не только для себя, для этих, а именно вот для детей. Вот самое сказочное вот это вот дети, видеть их радость, это очень замечательно, прям душа радуется, глядя на этих улыбки. И действительно, вся вот эта красота, я так думаю, приведет ко всему хорошему. Наталья Васілеўская, Пётр Бутрым, Юрый Цітоў, абласныя навіны, Бяроза.